У гэтым годзе ўласнае жыллё атрымаюць практычна ўсе шматдзетныя сем'і, якія знаходзяцца ў адпаведных спісах мясцовых выканаўчых камітэтаў. Увогуле сёння ёсць некалькі магчымасцяў стаць уласнікам кватэры. Пры гэтым размова ўжо не ідзе аб знакамітых хрушчоўках, да якасці жылля ў жыхароў рэгіёна павышаныя патрабаванні. Кіраўнік групы БІМ-праектавання Дзяніс Вайцянкоў аб распрацоўцы праектаў жылых дамоў на аснове лічбавых тэхналогій ведае, здаецца, ўсё. У 2018-м у архітэктурнай майстэрні Гомельскага домабудаўнічага камбіната пачалі распрацоўку першага віртуальнага праекта жылога дома. У адрозненні ад звычайных чарцяжоў у такім варыянце можна ўлічыць усе нестыкоўкі, якія ўзнікаюць паміж распрацоўшчыкамі розных аддзелаў, што ў выніку ўплывае на якасць жылля. На рэспубліканскім конкурсе «Лепшы будаўнічы прадукт» мельчане атрымалі дыплом пераможцы за лепшыя лічбавыя тэхналогіі ў праектаванні будаўнічых аб'ектаў. Не можа праграма, вот она не заточана пад 3D-мадэліраванне нашых сценавых панэлей, то мы это можам разработаць самі. Разработалі для этого свой собственный плагін, который позволяет нашим проектировщикам выпускать модели, что ведет к снижению трудозатрат и сніжэнню, естественно, времени на проектирование. Гомельская область – великая пляцоўка по будаўніцтве жилья. Гэтае сцвярджэнне явно отповядае реалиям. До конца года шмат кто зможа набыть кватэры за уласные сродки. Нехта атрымае ключы ад арэнднага жилья. Также в текущем году планируется улучшить жилищные условия не менее 760 многодетных семей. Ну, как ежегодно мы уже знаем, нам с помощью строителей мы этот план ежегодно перевыполняем. Думаем, что и в этом году мы его перевыполним по многодетным семьям. У капитана Мазырского пограничного отряда Яугена новоселье запланованное уже на гэтый месяц. Разом с семьей он переедет в двухпакаевую арендную кватеру у новом доме. Жилье будавалося под ключ. Застается только привезти меблю и можно жить. Я со своей семьей проживаю на съемной квартире. Семья у меня большая, я, супруга, двое детей. Очень ждали эту квартиру, поэтому хочется сказать огромное спасибо государству, что, несмотря на такие сложные и непростые времена, оно находит возможность помогать военнослужащим. Суседями Яугена становятся служивцы по отраде. У гэтым доме по улице Социалистичной у Мазыры больше як палова кватэр размеркована поміж людьми у погонах. Забудовщик мясцовый домобудаўнічий комбинат гарантуя, скардиться на якость жилья не будет никто. Урэшті у предприемства великий опыт, який сегодня запотрабованы нават за межами Беларуси. За пределами Беларуси мы строим в городе Курске, Курчатове. Ну и планируем начать стройку в Калуге. По Калуге у нас 4 19-этажных дома. А по Курску там целый микрорайон. Одночасово с будаўніцтвам запланаванага на гэты год жилля у регионе почалась распрацовка документации на наступный. Як чакается, планы на 2024 будут не меньше амбициные, чем сёлета. Олег Сентюров, Дмитрий Котов, Игорь Марышенко, телерадио, компания «Гомель».